Кніга выхадаў, раздзел 22. Калі хто ўкрадзе вала або авечку і заб'е іх або прадасць, хай верне 5 валоў за аднаго вала і 4 авечкі за одну авечку. Калі будзе захоплены злодзей, калі ён уломліваецца ў дом або робіць падкоп, і калі, атрымаўшы рану, ён памрэ, то той, хто нанёс рану, не будзе вінаваты ў забойстве. Але калі гэта будзе зроблена на выхадзе сонца, ён будзе вінаваты ў забойстве. Злодзей хай цалкам пакрывае страту. Калі не мае чым аддаць, то трэба яго прадаць за ўсю тую самую суму, якую украў. Калі ж тое, што ўкраў, знойдзецца ў яго жывое, ці вол, ці асёл, ці авечка, хай аддасць падвоеную колькасць. Калі хто дазволіць пасвіцца ў поле або вінаградніку і пусціць жывёлу сваю, каб пасвілася на чужым поле, хай пакрые страту па цалкам свайго поля, па пладах яго. А калі ўсё поле будзе стаптана, хай пакрывае ён страту тым, што мае найлепшага на поле сваім або ў вінаградніку. Калі ўзнікне агонь і захопіць церні, і ахопіць цітры або збожа, што ўзнімаецца, або ніву, хай пакрые страту той, хто запаліў агонь. Калі хто даў сябру грошы або посуд на захаванне, і ад таго, хто прыняў іх, яны былі б скрадзеныя, калі злодзей будзе выяўлены, хай ён аддасць падвоеную колькасць. Калі злодзей хаваецца, хай гаспадар дома стане перад Богам і прысягне, што не працягнуў ён рукі на дабро свайго блізкага. У кожнай справе злачынства, ці то адносна вала, ці асла, ці авечкі, ці адзення, ці ўсяго, што можа прычыніць страту, калі хто скажа «гэта маё», справа абодвух павінна быць прадстаўлена Богу, і каго Бог прызнае вінаватым, той хай верне падвоеную колькасць блізкаму свайму. Калі хто даручыць блізкаму свайму дзеля захавання асла, вала, авечку або якую другую жывёлу, а яна памрэ або пакалечыцца, або будзе захоплена ворагамі, і ніхто гэта не ўбачыць, то хай будзе прылюдная прысяга перад Господам, што ніхто не працягнуў рукі да дабра блізкага свайго. І хай гаспадар прыме прысягу, і хай той не будзе прымушаны плаціць страту. А калі што будзе ўкрадзена ў яго, хай ён пакрые страту гаспадару. А калі тая жывёла будзе разарваная дзікім зверам, хай ён прынясе тое, што было забіта, як доказ, і не пакрывае страту. Калі хто пазычыць у блізкага свайго штосьці з жывёлы, а яна пакалечыцца або падзе ў адсутнасць гаспадара, хай яго прымусяць пакрыць страту. Але калі гаспадар прысутнічаў, хай не пакрывае страту. Калі яна была нанятая за грошы, то атрымае цану найму. Калі хто звядзе дзяўчыну, яшчэ не заручаную, і будзе спаць з ёю, хай заплаціць плату за яе, як за жонку для сябе. Калі бацька дзяўчыны не згадзіцца аддаць яе, хай ён узважыць яму грошай згодна цане, што патрэбна даваць пры заручынах. Не дазваляй жыць чараўніцы. Хто ляжа з жывёлай, хай будзе пакараны смерцю. Хто складзе ахвяры багам, акрамя адзінага Господа, хай загіне. Чужынца не ўціскай і не праследуй, бо чужынцамі былі і вы самі ў зямлі егіпецкай. Удаве і сіраце не рабіце крыўды. Калі іх будзеце крыўдзіць, будуць яны прызываць мяне, і я выслухаю лямант іх. І разгарыцца гнеў мой, і удару вас мечам, і стануць жонкі вашы удовамі, а дзеці вашы сіротамі. Калі пазычыш грошы убогаму з майго народа, што пражывае побач з табою, не будзь яму як ліхвяр, і не прызначай яму працэнты. Калі ў заклад возьмеш верхняе адзенне ад блізкага свайго, перад захадам сонца аддай яму яго, бо яно адзінае ў яго, ім накрываецца ён, гэта абалонка цела яго, і не мае ён іншага ў чым спаць. Калі будзе ён клікаць мяне, выслухаю яго, бо я міласерны.
Не блюзні на Бога і не ганьбі кіраўніка народа свайго. Не маруць аддаць лішкі току твайго і да вільні тваёй. І дасі мне першароднага сыноў тваіх. Тое ж самае зробіш першародным ад быкоў і авечак, 7 дзён хай будзе ён пры маці сваёй, а ў 8 дзень аддасі яго мне. Вы будзеце мне людзьмі святымі, не ешце мяса звера, разарванага на поле, але кіньце яго сабакам.